Оп. М, Захопа няма, зараз будем. Здаецца, ёсць. Падаецца, ёсць. Добрый вечар. Добрый вечар. Зараз запускаю. Crazy how time flies when I wonder if the path is in the right direction. But I do believe things come to light by accident. When your name's on, sounds like it's meant to be. Wake up, mistakes made when things fall apart. What matters at the end is how you left them all. Fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. Oh, the shining stars are where we did first step. No one's sure what lies ahead more than friends. Brothers maybe, rough and tough, the way we live somewhere. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about cliches, not about the destination of the world. No matter how far, how you go, how long can you live? This journey go get it burning your friend. Яшчэ раз добрый вечар. Давайте я хутенька праверу, ці ўсё ў парадку з гукам. З гукам выглядае нармальна ў нас. Паказвае, што трохі нестабільна, але фреймы ў парадку, нешта дзіўна. Ну добра. Добра. Што ў нас сёння? Працягваем персону 3 Reload. Мы зараз у тым моманце, калі мы даведаліся, што дзякуючы нашым дзеянням, вітаю, Рэгана, дзякуючы нашым дзеянням усё чалавецтва загіне праз літаральна некалькі месяцаў. Перад намі паставілі выбар. Гэта па тыпу рэч, якую мы не можам замяніць. І я не ўпэўнены, ці можам лі, таму што гульня шмат разважае на тэму смерці, так? Калі літаральна нам далі выбар паміж ці мы жадаем забыцца на ўсё і дазволіць гэтаму здарыцца, то бок мы забываемся аб тым, што па тыпу смерці без пакут, скажем так, нам прапануюць. Альбо спрабаваць змагацца з гэтым. Тое, што той выбар, які нам так, вельмі аптымістычна. Ну, такая зараз тэма асноўная гульні. Я нам падымаю ў гэты момант пытанне таго, ці што лепей, смерць без пакут, альбо працягваць змагацца, калі нават відавочна, што змагацца няма сэнсу. Па тыпу, ці ёсць сэнс спрабаваць нават. Вось. Вельмі пазітыўная музычка такая, але ж сітуацыя даволі хрэновая ў нас. Так, у нас да вырашэння нашага пытання у нас ёсць некалькі, мне падаецца, месяц. Так, зараз я пагляджу ў календар. Вось, ёсць... Так, конечно, згубіўся. Вось, наступны месяц. Так, у нас менш за месяц застаецца да нового года. 10 новый год. За Invincible отправляется 2500. Дякую вялікі. Гук нормальны. Зараз у узнагароды. Пачакайце-ка, мне нешта падаецца не тое. Вось, я выправіў. Трошки на вуліцы трошки голосна. Дзе закрачаць. Дык вось. У нас ёсць
магчымасць да новага года вырашыць, што мы жадаем зрабіць. Ці мы жадаем мы пазбавіцца ад цёмнай гадзіны і зрабіць так, каб усе жылі спакойна да самага моманту, калі ўсе памруць. Але тады мы дакладна не можам нічога выправіць, калі мы абіраем гэта, то бок это смерць літаральна без нашага ніякага мы не будзем у гэтым удзельнічаць, мы не будзем памятаць аб тым, што ў нас былі нейкія магчымасці, нічога. Альбо спрабаваць бянтэжыцца і спакутаваць і спрабаваць неяк выправіць сітуацыю. Ну, тут не вельмі прыемны выбар у нас такі знаходзіцца. Добра. Сёння вечар. Не ўпэўнены, што хоць хто-небудзь жадае сёння ісці ў тартар. Так, няма ні ў кого жадання, усе ў дэпрэсіі трошкі. Паглядзі Animal Planet з Карамара, пакуль не прыйшоў канец свету. Так. Блин, ну гэта... Давайте просто пагладзім. Чаму бы не? Тэлевізор ён не ждаў, ён сёння павучосвацца жадаў. План наступны. Я думаю, што варта змагацца нават тады, калі гэта вельмі складана і калі не вельмі ёсць жаданне і калі ўсё дрэнна і падаецца, што выхада нейкага няма. Лепей заўсёды сабе пакідаць варыянты, ведаеце? Таму я абіраю хутчэй варыянт з працягам змагання з этой праблемы. Просто у нас няслушная сіняя будка. Не пашанцавала нам з ёй. Вось. Магчыма, нейкі варыянт у нас з'явіцца пазней. Акрамя гэтага... Так. Хлопчык знік, гэты аватар смерці. Добра. Я думаю, мы паспрабуем змагацца, але нашага ўзаемадзеяння застаецца літаральна перад тым, каб... Адзінае, што мы можам рабіць, рэальна ўплываць, гэта можа паспрабаваць шукаць далей у тартары нейкія адказы на нашыя пытанні. Напрыклад, як спыніць гэта. Можа, нататкі нейкія нам падкажуць. Таму, я думаю, працягнуць прабіваць тартар, і гэта хутчэй за ўсё я сёння буду рабіць. Толькі будзем яшчэ і сошал-лінкі паралельна падвышаць. Вітаю, Рэвенс. Відавочна, што правільны адказ варта змагацца, але зараз я збіраюся пачаць хадзіць па ўрачах, каб змагацца за здароўе. Дужа хочацца забраць варыянт усё забыць. Я разумею, гэта варыянт просты і у ім ёсць сэнс. Ён па тыпу не тое, што «О, не, гэта таго не варта». Гэта варты варыянт. Гэта варты варыянт. Просто, калі забіць, гэта заўсёды вы пазбаўляеце сабе варыянтаў. Скажем так, вы наступаеце самі сабе на горло. Ось. Это адзінае непрыемнае ў гэтым рэч. У астатнім гэта варты варыянт. Ён валідны, чаму не? Асабісце, калі няма энергіі, калі няма моцы, то з гэтым складана. Змагацца заўсёды складана. Варыянт забыць час ад часу адзін варыянт, як тыпу набрацца сіл. На сам Sky з 500 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Яны ўсе яшчэ пакуль ацэньваюць свае магчымасці. Мне падаецца, кожны персонаж зараз будзе выказвацца на гэтую тэму і прагаворваць, што думаюць. Крыху па крыху будзем даведвацца іх кропку гледжання. А ці ёсць магчымасць мне... У мяне літаральна ніхто няма магчымасці? У-ка? Так, яны ўвогуле разгублены і ніхто з іх не бачыць нават неабходнасці ісці ў тартар. Ну, тады сустрэнемся з гэтым адбітым. Усё больш і больш людзей на вуліцах з сіндромам эмпатыі. Паглядзіце, колькі іх зараз. Не адмоўлюся.
Гэта тое, як будзе выглядаць увесь сусвет, калі... Так. Так будзе выглядаць канец сусвета. Людзі будуць проста стаяць і не мець аніякай волі рабіць хоць што-небудзь. Іх проста бясконца. Жудасна як. Проста людзі раптоўна усе перастануць жадаць чаго-небудзь. Ніякага жадання жыць. Выглядае як панядзелак. Ну так, прыкладна. Вось гэты хлопчык і я. Вось там на зямлі сядзіць. На потолок глядзіць. Мне не вельмі цікавыя яго рэплікі, таму я яго проста праматаю. І яшчэ нейкія схемы будзе прапаноўваць. Так, сёння няма школы, будзе шоу. Добра. Здаецца, тады толькі сошал-лінкі падмацоўваць, так-то выглядае. Нічога мы асабістага і не зробім больш. It's a I'm going to do it. Good, good. Ежу прапануе. Kid, І за колькі? Фігню. Даем. thank, but Што у нас застаецца тады? Так. Там быў хлопец, які... Вось ён. Хлопец, які памрэ праз некаторы час. І ён... Ну, усе памруць праз некаторы час. Але ён канкрэтна... У яго нейкая хвароба. Ён знаходзіцца ў шпіталю. І вось ён выходзіць сюды час ад часу. Пабавім з ім час. You're not like the others. I didn't expect to see you again. Usually people don't come back. Звычайна людзі, калі ён пасля таго... Ён даволі складаны. Ён адразу вываліў на нас усе свае праблемы і... Я не здзіўлены, што людзі звычайна не вяртаюцца пасля гэтага. Nobody treats me like a normal person. Not even my friends or family. They all keep their distance and say, "Oh, what a poor soul." All they feel is pity and curiosity towards me. Sorry to disappoint them, but I'm not the poor soul they think I am. Dying isn't so bad, is it? What's the point of dragging out your time in this world anyhow? So, aren't you afraid that my hopelessness might be contagious if you hang around me? Thank you for coming today. You seem different from the rest. I'm not sure I know. Але так быццам бы па яго словах, што самае складанае ў яго становішчы гэта тое, што людзі вельмі дыстанцыруюцца ад яго, бо ім складана быць навокал кагосьці, хто можа хутка памерці, і гэта хутчэй праблема ў тым, што навокал людзі сябе паводзяць асабіста вельмі з ім, калі яму гэта ўвогуле не патрэбна, каб яму хто-небудзь шкадаваў. You don't look on me with pity the way everyone else does. Damn it. What did I do to deserve this body? I hope we can meet again. Як разумею, з ім час у нас будзе тут бавіць толькі ў выходныя, таму можа... no. Так, можа нехта яшчэ? Кнігі нейкі? Не. Па сваімі справамі занятыя. Крамару, пайшлі па нашых справах. Правильно, тут же нічога не. Не, няма. Добра.
Ніхто не жадае час бавіць, вось таму мы бавім час з Карамару. Добрый вечар, Берлінер. У нас зараз мы заходзімся ў кропкі гісторыі, калі мы не можам ні халеры выправіць. Усё чалавецтва памрэ літаральна праз некалькі месяцаў, мы ў гэтым павінны, і ніякіх ідэй і дзеянняў, якія мы можам зрабіць, каб перамагчы, у нас няма. Ніхто нават не жадае размаўляць паміж сабою. Уся каманда разваліваецца. Yeah. That's why. Яшчэ экзамены будуць вельмі хутка. Які сэнс у экзаменах, калі ўсё разваліцца? Алотерапія, добра. Then correct. Розповідає про озон, алотропію, хімії і паветра. Добра. І чим мені це допомогло? Нічим. Мне падавалася, зараз будзе нейкая глыбокая думка ад яе у канцы. Дзе ўсе? Вы ўсе падзеліся. Хоць якія сошал лінкі зараз. О, я бачыў Кіріджа. Вось там стаіць. Зноў паход за ежай будзе. Не за ежай, добра. В бібліятэку. You know, there's not Вітаю, much Evil Dive. for us to spend like this. In just a short while, we'll be looking back on these days with nostalgia. No, I'm probably just tired. It's nothing you need to worry about. Since my father passed away, I've been faced with a number of complicated issues. My inheritance, the future of the Kirijo group. Пытаннечка, як гульня Darkest Dungeon? Добрая, цудоўная гульня, якую я не прайшоў. І ўсё адно, што я магу сказаць. Вельмі ладна зроблена, вельмі прыемны візуальны стыль, мне падабаюцца данжн кроулеры і добрая баявая сістэма. Прайсці на беларускай было бы цудоўна. А ці ёсць на яе пераклад на беларускую? It's possible I won't be going to college or starting a career. I may need to walk a different path. Say, Па тыпу, калі пытанне, ці варта яе перакладаць на беларускую, так варта. Я бы сядзеў і фігачыў на стрыме. what does marriage mean to you? That's a straightforward answer. However, I'm a creature. Пробував Persona 3 на емулятору PSP. Цікаво зроблено. Так поглядіть трилоди, колькі праці зробили. Жадаю четверту персону обновленную. Я жадаю так само. Я докладно не жадаю яе у ближайшие пару месяцаў, бо мне падаецца, у мяне за апошнім часам нешта зашмат JRPG было дзесьці, ну, по типу Chrono Trigger, яшчэ штосьці было. І перад гэтым яшчэ нешта я праходзіў. То бок, ну, у мяне нешта падрад адразу, ну, чарзе ідуць шмат JRPG, я бы, можа, пераключыўся на нешта іншае часова. Але так, я чакаю, я ўпэўнены, што яны зробяць рэмастер чацвёртай часткі, я спадзяюся, будзе.
Глубокой кишені ўжо ляжыць пераклад на Darkest Dungeon, дык гэта ж цудоўна. Палірнуць. Я гатовы праходзіць нават не адпаліраваны. An agreement between two parties, such as marriage, takes careful consideration. Дапаліраваць можна заўсёды потым, у працэсе. My parents' marriage was arranged for strategic reasons, but as time passed, they slowly grew to honestly love each other. I don't think they were unhappy with their lives. Love can take many different forms. Am I wrong about this? Please, wouldn't you know if I did? We're living under the same roof. Besides, that's a bit... How do I say this? Romance just isn't my strong suit. Калі будзе, дай знаць. Я літаральна на наступны же дзень, ну, добра, не наступны, но я знайду літаральна момант, адразу же пачнем стрыміць, будзем глядзець. Ён зусім не сюжэтны, было б цікава паглядзець на беларускай штосьці, дзе пераклад мае вагу, але ў любым выпадку тое файна. Дык не, яно ў любым выпадку працуе. Ну, па тыпу, любая гульня, перакладзеная на беларускую, гэта, па-першае, ачмурэнная рэч, і гэта добрая нагода ў яе пагуляць. Ну, па тыпу, нават калі я гуляў яе ўжо, то я не супраць яшчэ раз пачаць. Можа, мне будзе матывацыя скончыць. Бо, напрыклад, узяць, напрыклад, The Long Dark. Я не праходзіў кампанію. Я нават не я пачынаў яе толькі калі там выходзіў першыя альфа-версіі першага эпізода, і я тады закінуў і не вяртаўся да яе. Вось, зараз была нагода вяртацца, і вось я прайшоў. Вось. Добра, цудоўна, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, добрыя навіны сёння. Ось. Бо яна складаная, чаму я не прайшоў, гэта хутчэй за тое, што, ну, яна складаная, я не супраць гэтага, але там есть такі момант, што трэба, каб пачаць перамагаць, ты павінен забіць на сваіх персанажаў, то бок яны паміраюць, і ты павінен пагадзіцца з гэтым. То бок літаральна глядзець на іх толькі на як на рэсурс. А мне падабаецца трошачкі прывязвацца да персанажаў, якімі я кірую, бо калі я не прывязваюся да іх, то мне становіцца нецікава гуляць. То бок, ну, смерць поўнай партыі, гэта кожны раз вельмі складана, і нават калі я атрымаў 2-3 партыі, і гэта можа значыць канец гульні для мяне. Вось, але так, гэта добрая ідэя. In the library. I'm not setting a very Цяжка на забіць на іх, люблю сваіх персонажаў, абажаю сваіх персонажаў, вельмі шкада іх губляць. У асабістасці, калі ты спрабаваў перажыць кожную бойку з імі, і ты літаральна ўжо пакрыху не можаш адмовіцца проста ад іх існавання. І добра, калі б яны не вайпаліся ўсей партыі, як у мяне звычайна яны вайпаюцца. Ось. We should go. Мне падаецца, другая частка гэта выправіла, то бок у кожнага персонажа больш, скажем так, персонажаў у іх закладзена, і іх менш, але я не гуляў другую частку, на жаль. Таксама не чапаў другую частку. Так, выглядае яна добра, мне яна цікава, але яна ў мяне ў лонглісце, і можа потым неяк дабяруся да яе. Так, ніхто не пойдзе ў... Чакай-ка, looks like... Чого там? Нічога. Окей. Умол, скатаемся. Елізабет? I'm looking А може ви підкажете ідеї, як вирятувати усіх? It seems a request has exceeded the time limit.
Я пропустил нечто, не зрабіў до конца дедлайна. Ах. Блин, ну, зараз їм. Пропустил. Элизабет, Very well. Ігор, кажите что-небудь, у вас павінны быць ідэя. I've been waiting for you. How may I assist you? Вы не можете подказать мне? Нет, нема такого. How may I assist you? Блин. Давайте пооб'єдновуємо персону. Усе одно нема чого робити нормально. Is overwriting acceptable? I've completed registration. Are you in search of new power? М, Пооб'єдновуємо наші. У нас під 64 узровень. Ми можемо пооб'єднувати персони до самого 64-го. Беремо самые низькі узровні і об'єдновуємо, This покуль one is somewhat beneath. не подимемо до максимуму. What do you wish to inherit? Мгм. It appears it will receive a fair A new power emerges. Імператриця Астарте. Що за яна? Чекайте-ка. Я можу довідатися нечто про її зараз? Ну добре, потім. Об'єднайте ще. Чому такий низький узровень? Ніхто з їх слабовато насамреч. Ось так можна Атропоса отримати. Давайте так і This зробимо. persona, yes? У меня же уже есть. Почекайте, так, есть. Добре, что я могу тут об'єднати? Зігфрид. Анат. This Кто это? А, persona ось такая. У нас так само Анат есть. М. Тяжкое питання. Давайте ось так. Are you satisfied Ось with гэта the новая power персона you wish будзе. to inherit? It appears it will receive a fair So it begins. Угу. Поки зровню мені цікаво. Скаржували ви другі лося. Ну, прикладно так. Об'єдновуємо, що об'єдновується. Може, тримається нечто високого узровення. У нас по криху. Я на 52-го тримається. Добре. Тут. Блин, нечто жадание есть просунуть все наперед, але ні галеры не отрымливается. This one is somewhat beneath you. This one is somewhat beneath you. Декарабия. Чтоб то не было, давайте You choose what возьмем. skills to inherit. Лечение. It appears it will receive a lot. A new power emerges. Некая зорочка. Декарабия. Што цікава, літаральна ніхто не збіраецца. У нас няма магчымасці зараз пайсці у Тартар. Я думаў, што просто пайду туды адразу, ну, як прыкладна пры першай жа магчымасці, але не. Гэта не варыянт. Так. This persona. Ванадзіс нейкая. Ось яе далей прасоўваем. You wish to inherit. Лячэнне, вау. Што яшчэ можна забраць? Давайте заберем вось гэтае. It appears it will receive a fair. Well then. Патрик. Begin. Амаль. Мы Патрика пераўтварылі вось у такую. Ванадзіс.
даволі прыгожая. Гэта за істот такія, мне для сябра, як нічога не ведаю пра персону. Так, калі ёсць пытанні, без праблем. Што з істотамі? Персоны — гэта адлюстроўванне нашага ўнутранага сусвету, нашага характару, чалавечага характару. Так. Давайте ўсё няхай змяняецца ў яе. Гэта проста, гэта па тыпу як адлюстраванне, і гэта адлюстраванне мае свой характар, то бок гэта як унутраны наш характар. Але з аднім но, яны ўзяты як прыклад, напрыклад, нейкай, скажем так, знакамітасці, нейкай рэлігійнай асобы, можа чаго заўгодна, гэта можа быць любая форма. Напрыклад, Квецалькоатль — гэта божаство ацтэкаў, так? Ёсць літаральна там Ганеша из хінду, ёсць у нас зараз Анат, там тоже со сваёй нейкай. Ёсць белы саднік на кані, смерць. Ванадзіс нават не ведаю, што за яна. З усіх розных рэлігій, альбо просто памылак перакладу. У нас ёсць Некось Сёгун. Гэта просто памылка перакладу, якая захавалася. Кацячы Сёгун. Вось гэта ўсё, у іх ёсць нейкія адлюстраванні праз іх гісторыю. То людзі заўсёды распавядалі гісторыі, і у нас ёсць нейкае ўяўленне, як што можа, што чым можа з'яўляцца, якія людзі могуць прымаць нейкія характары. Мы спрабуем у нашых гісторыях адлюстраваць нашыя пачуцці. Яны такім или іным чынам там апынаюцца. І вось гэтыя персанажы, гэтыя персоны, якія мы можам прымяраць на сябе, яны якраз такі з'яўляюцца нашым адлюстраваннем нашага унутранага сусвету. Галоўны герой, адзін з усіх, я зараз пэўна цэлы спіс гэтых персанажаў, гэтых персон ёсць. Галоўны герой адзіны, хто валодае адразу шмат персонамі. Таму што яго сама сутнасць галоўнага героя — гэта адсутнасць характару, і гэта і з'яўляецца яго і слабай стараною, і моцным баком, які паказвае, што пустое месца — гэта не зусім дрэнна. Пустое месца — гэта месца, якое можна чымсьці запоўніць. І вось персоны з'яўляюцца і тым, што ён можа прыняць на сябе. Таму што літаральна, галоўны герой — гэта наша адлюстраванне ў гульне. Мы такія, якія мы жадаем быць, і гульцоў шмат, і мы можам мець разныя меркаванні па тыпу, разнае ўяўленне. Вось. Вось. Так што, гульня называецца персона. Ось кожная частка адрозніваецца ад іншай, і не абавязкова гуляць у любую... О, новая... Кайфы. У меня новая тэургія з'явілася. Не абавязкова гуляць у любую частку персоны, каб яны не звязаныя. Яны звязаныя, адзінае, што іх звязывае паміж сабой, гэта вось гэтыя два персонажы, якіх мы зараз бачым у вельветавым пакоі. Там знаходзіцца Ігар такі насаты і Элізабет, якая зараз у кадры там злева знізу. Вось. Яны адзінае, што звязвае паміж сабой часткі. І тое, яны з'яўляюцца як проста такія правадыры у сусвет мар, скажем так. Яны проста з'яўляюцца сувяззю. Астатняе ўсё сваё асабістае. І нават іх існаванне вельмі аб'ясняецца ў гульне, то бок яны проста ёсць, яны з'яўляюцца і пачынаюць з табой размаўляць. Па тыпу: о, ты у нас новенькі, давай табе пакажу і правяду. Усё, больш нічого не звязваюць нас нічым. Вось. Асноўная тэма трэцяй часткі — гэта смерць. Зараз у нас паставілі перад вялікім выбарам. Усё чалавецтва пакрыху пераўтвараецца ў такіх, як зомбі, людзей, якія проста нічога не жадаюць, у іх не засталося ніякага жадання жыць. Это, скажем, жывыя трупы. І нам сказалі, што праз некалькі месяцаў усё чалавецтва пераўтварыцца вось у гэта. Раптоўна, адразу... О, кацейка. Знік, збег. Усё чалавецтва стане такім, і мы нічога з гэтым не можам зрабіць. Гэта той факт, за які нам трэба прыняць, і мы па тыпу спрабуем змагацца з непераможнай сілай. Гэта нават не сіла, гэта канцэпт сусвета. Бясконцая ноч, з якой мы нічога не можам зрабіць. Людзі паўсюль ляжаць, проста стаяць бездумна. Смецце паз'яўлялася ў розных месцах. Вось, усё ідзе куды не патрэбна. І у нас ёсць выбар: альбо забыцца на ўсё і даць гэтаму паглынуць увесь сусвет, таму што, і тады мы хоць не будзем пакутаваць, альбо змагацца і працягваць
працягваць жыць, але недоўга. Чамусьці маю неачэпную думку, што ў Японіі вельмі папулярныя курсы філасофіі. Я не ведаю. Калі шчыра, не маю ніякага уяўлення, што яны там... У іх гульні папулярны, вось гэта я ведаю. Там чалавек у версе стаіць, у яго ёсць клічнік. Што гэта значыць? Хто такі? Ці жадаю быць Сантай? Што? Угу. На Раство яму патрэбна дапамога, ён звычайна з'яўляецца Сантай у Раство. Шляпу Санту далі. І падарунок. Добра. Цікава, нечакана. У моле ці ёсць там тады што-то? Чаму тут клічнік тады? Тут жа нічога такога няма. Давайте зайдзем у клуб. Можа тут з клічнікам... Подказальніца. Элементарна гаворыць тое, што мы так ужо ведаем. Нічога новага. Добра. Нічога карыснага мы ад яе не даведаліся. Манаха няма, які п'яны. Можа, мы яго ўжо прадзяўбалі, яго social link зусім. Блин, што рабіць-то, калі ў нас усё зроблена? Паціхарт там. Раства ў гэтым годзе не будзе. Будзе, Раство будзе. Але вось што будзе... Сусвет знішчыцца ў другім месяцы дзесьці. На Раство мы яшчэ... зменім, ну, по типу, скажем, жадаем ли мы, каб сусвет, ну, мы ведалі аб падзеях альбо не. Падмацуем персону. Як разумею. Ці я ўжо ўпэўнены ў тым, што я буду рабіць. Каманда просто разваливаецца зараз на вачах, яны не ведаюць, што рабіць. Кожны для сябе спрабуе вырашыць, ці жадаюць яны пазбавіцца памяці. І сошал-лінкі нашы паўсюлі разбегліся. Во, бачу Кіріджу зноў. Hello. Thank you. It's so simple. You just purchase this makes sense. Ми кіно садили, добре. I've always wanted to try the whole theater. Even though we sat at the end of the aisle, I didn't feel that my view was compromised. It seems a lot of thought goes into the design and It's thanks to you. I've never felt comfortable enough to come here alone. I'm sure most people don't consider this to be such a big deal. I imagine someone like Yukari would have no reservations seeing a movie, but she's likely more suited to riding a motorcycle than I am as well. Yes, you must have seen it when I rode in to provide support for the team. However, that wasn't my... With a motorcycle, I can go where I want, when I want, all on my own. You could say it's my modest attempt at rebellion against the many restrictions of my life. After it was damaged, I considered letting go, but ultimately I decided to have it repaired instead. У сенсі, калі у яе пашкодзіўся яе мотоцикл. Even now, I spend my time...
Яна ўзгадала тое што ну яна распавядала пра тое што ёй падабаецца ездзіць на яе матацыкле бо гэта яе спосаб трошкі паўстаць супраць шмат абмежаванняў яе сусвета яна вельмі багатая дзяўчына і напрыклад у кіно яна ніколі не хадзіла вось Everyone Uh, has asked me riding it. They think it's а матацыкл cute. гэта вось момант калі яна можа проста скажем так So адпачыць I'm quite fond of it. Maybe you should give it a try yourself if you're so inclined. In any case, you have my thanks. I'm feeling a lot better now. Яна проста ўзгадала пэўны момант яшчэ што з матацыклам нягледзячы на тое што ён зламаўся пэўны момант яна вырашыла яго адрамантаваць мне падавалася што гэта можа гэта не падзея гульніцы нават я не памятаю каб у яе ламаўся ён When my parents went through stressful times, maybe they had moments like this too. Sorry, I know this isn't the proper place to stand around chatting, but if it's all right with you. Я не ведаю для мяне матацыкл гэта прыкалдэсная ідэя але зноў жа зусім небяспечная рэч я яшчэ не вадзіцель я на машыне то не езжу мне падаецца я шмат машын параздзяўбаю калі буду вучыцца ці буду ли я вучыцца ўвогуле я до конца ў гэтым не упэўнены Oh, Senpai, сустрэлі знаёмую пакуль шпацаравалі з кармару I'd like to make friends with him. Maybe I'll bring some treats next time. Goodness, I'm sorry to interrupt your walk. If you'll excuse me. Я думаю быць багатым і мець на сабе на сваіх плячах абавязковы абавязак атрымаць на сабе карпарацыю калі табе там колькі 16-17 яна літаральна з людзьмі як на цырымоніі размаўляе і ўвогуле невядомы сусвет яна у сваёй бурбалцы там зусім захрасла такі сабе жыццёвы экспірыенс добра быць небагатым з вялікай колькасцю грошай вось так вось такая складаная думка калі кармар у нас на гаргату тоже вывезе так мы же у Японіі мы трохі не там Няўжо я здзіўлены я думаў кіхіка заўсёды бярэ бойку ён яшчэ пакуль не ўпэўнены ў тым што рабіць з сітуацыяй All right, all right. зноў яго апавяданні дзіўныя мне нават не цікава іх ужо глядзець нешта пра магію ў Японіі ён распавядае блин якімі законамі карысталася хіміка ён гаварыў пра гэта дзе там было шаманізм называемый кіда ага вось оно кіда Correct. там у Японіі ўсё неяк заблытана там усё заблытана там не толькі з паўнагадовасцю мы забілі Ісуса які не жадаў страчваць успаміны і толькі зараз вырашаем згодна мы з ім ці не Ісус жа жывы пачакайце-ка Ісус жа жывы яшчэ ці не там быў момант калі мы змагаліся з ім але мне падаецца ён адышоў кудысьці ў глыбіні тартара
Мы забілі яго ў адным моманце, але я потым апынуўся, што ён жывы. Нешта па тыпу падняло яго. Яны нават узгадвалі, яны збіраліся памерці, але штосьці зрабіла так, каб яны не памёрлі. І калі другі раз мы яго сустрэлі, ён змагаўся, ён забіў дзяўчынку з рэвальвера, і ўсё, пасля таго моманту мы яго не бачылі. Я забыўся ўжо нават пра гэта. Ён схаваўся ў валізцы. Так, прыкладна так і адбылася. Так, Майка, пачакайце, Каця, мне бы падавалася з Майка, у мяне амаль максімальныя адносіны. Пошел лінк. Павешаныя. Дзе ты? Дзяўчынка, вось яна, 8 ўзровень. Давайте да Майка пойдзем. Мы вельмі паслядоўныя. З іншага боку, мы не ведалі, скажем так, мы ўсё яшчэ не ўпэўнены наконт матывацыі групоўкі Стрэга. Можа, яны жадалі... Я думаў, што яны жадаюць пакінуць цёмную гадзіну толькі дзеля сваёй выгады, таму што яны літаральна маглі рабіць, што пажадаюць у гэты момант. Але зараз я ўжо нават і не ўпэўнены. Hey, I know. Let's get some takoyaki. Можа, мае сэнс з імі аб'яднацца зараз? А, блин, хер з дому з імі аб'яднаемся, яны забілі персонажа, які быў важны для Джунпея. I'm gonna go with Mom. І ўвогуле шмат чаго нарабілі. Can't cook or clean or do anything on her own. So I'm gonna be there to help her. I think Dad's gonna be okay by himself. He can get along fine without me. So, hey, even if I'm gone, we'll still be friends, right? Можа выкінуць Джунпея і аб'яднацца з імі, як такая ідэя. Мне падаецца, ну, блин, Ісус моцны, але Джунпей неяк... Блин, я не ведаю, складанае пытанне. Справа якая? Я не давяраю Ісусу, бо ён страляе ў людзей, ён двух персонажаў з нашай... Ён забіў двух персонажаў, ну, адзін мог далучыцца да нас, а другой быў у нашай групоўкі. То бок літаральна мінус 2 персонажы. А Джунпей на некаторы момант увогуле выключыў, бо забілі гэтую дзяўчыну. Ён пакуль што нам прыносіць больш праблемаў. Friends forever. Калі яго ведае, які момант ён вырашыць, што трэба нас забіць. You can't forget about me. Never, ever. Okay? Тэхнічна ён быў спыніць капец, што мы ўтварылі. Так, калі... Тэхнічна так, калі б ён нас пазабіваў, то ён бы ўсё спыніў. І ўсё было бы лепей. Цікава, што бы адбылося, калі бы ён нас забіў. Вось у нас унутры знаходзілася аркана смерці і, ну, тень смерці. І калі нас забіць, то хутчэй за ўсё мы бы памёрлі, а смерць бы ўнутры нас не памёрла, таму што смерць унутры нас гэта канцэпт, гэта нават не істота нейкая. See you later. То бок, калі ён вызваліўся, іншыя маглі бы скарыстацца гэтай смерцю для таго, каб аб'яднаць зноў працягваць аб'ядноўваць ценяў. Тэарэтычна. Але гэта было бы складаней, чым зараз. То бок, калі мы ўжо літаральна ўсё дрэнна зрабілі. Ну, Ісус з рэвальверам, супермоцная рэч. Для тых, хто без кантэкста, на працягу гульні мы большую частку гульні займаліся тым, што перамагалі моцных ценяў, босаў. Это просто літаральна 12 босаў перамагалі. Мы перамаглі 12 босаў, і выяснілася, што калі мы іх перамагалі, яны станавіліся часткай, яны аб'ядноўваліся наадварот. Аб'ядноўваліся ўнутры нас, як апынулася. А ўнутры нас сядзеў кавалак яшчэ адна моцная цень, смерць. То бок каждый раз, калі мы іх забівалі, смерць станавілася мацней. І такім чынам мы убудавалі нейкую новую істоту, якая называецца як веснік смерці.
уже не сама смерць, а веснік смерці, які сам факт яго існавання таго, што ён з'явіўся, ужо прызывае ў наш сусвет Нікс, як стваральніцу ночы. Вось, і яна канкрэтна нас усіх і заб'е, просто сваім з'яўленнем, як я разумею. Yeah. Наш Хоркрус гей і Фаро такі адзін персанаж? Так, гэта адзін персанаж. То бок гэта маленькі хлопчык, які з'яўляўся, ён потом, калі стаў мацней, ён пераўтварыўся ў Рыоджы, які потом прыйшоў у школу просто так. Таму што ўжо можа існаваць нават па-за цёмнай гадзінай, ён ужо не зусім з'яўляецца ценем, як звычайна. Так, каманда Экрамара вучыцца сёння, бо да тэстаў рыхтуюцца. Тэсты ў нас калі? На наступным тыдні пачынаюцца, добра? Мы можам пасадзіць... Мне бы трэба набыць... Давайте. Трошки цибулі. Бульба мы ўжо навырощвалі дастаткова. І рыхтуемся да экзаменаў. Thank you very much. Sorry to bother you like this. I just had a hard time focusing when I tried doing Ну the як, homework alone. не да экзаменаў, я так разумею, просто будем дапамагаць яму з яго Thank you for agreeing to study with me. дамашкай. Koromaru says he'll study with us too. Right, boy? Я спадзяюся, што нам як персонажу тут вучыцца не трэба, трэба. У нас экзамен наступным будзе пытанне за апошнія гэтай самай, карацей, настаўнікі на працягу семестра распавядаюць розныя рэчы, рандомныя, зусім пад рандомныя факты, пра магію, пра арканы, часам пра хімію, пра матэматыку, нешта такое, по тыпу просто цікавыя нейкія рэчы. І яны могуць потым на экзамене у нас будуць рандомныя пытанні з таго ўсяго, то бок таго, што яны пэўна распавядалі. Але нам па тыпу адна ці нейкая гісторыя ў тыдзень распавядаецца, то бок не тое, каб кожны дзень мы адыгрывалі, мы там сядзелі і слухалі ўсё. Нам трэба будзе яшчэ адказаць на гэтыя пытанні, і мы атрымліваем результаты тэста. Мы можам як добра іх здаць, так і дрэнна, і гэта нармальна па тыпу. Вось, але ў мяне зараз высокі параметр, тут яшчэ ж гэта ж РПГ, правильно? У нас ёсць акадэмікі, такі параметр, які паказвае нашыя веды. Плюс яшчэ нашыя правільныя адказы, і мы атрымаем, хутчэй за ўсё, самую найвышшую пазіцыю, нават калі мы завалім шмат адказаў. Вось, мы атрымаем самую найвышшую пазіцыю, і будзе невялічкі бонус у гульне. It must be tough for you guys having to think about tests at a time like this. Huh? You're actually enjoying this? Even in the face of grave danger, you never give up. You fight back with all your might. Like a hero! That's so cool! Still, the only thing we can do is carry on and complete our schoolwork as always. What's the matter? Жудасць якая. Калі гэта не цікава, то гэта можна не заўважаць увагу. Ну, па тыпу, праваліў тэсты, ну, і хай раз'ім. Did you bring this here for us? Гэта не ламае гульню. Ну, у сэнсе, што гэта не... Там не такія вялікія бонусы, каб яно таго было варта. He's trying to cheer us up. I shouldn't make him worry so much. Okay, time to study. If I have any questions, can I ask you for help? Я б вже без Карамару правоўкоў паглядзелі. Ну, на жаль, Карамару вельмі цікава было зараз з Кенам пасядзець. And done. That's it for my homework. Oh, you're still studying, aren't you? Is it okay if I stay here for a little while? Дзе хамяк? У пакоі? У Кена? Можа, ён забыўся ўжо пра яго. You? Koromaru and I will be cheering you on. Good luck. Мы атрымліваем зараз акадэмікі, якія нам уже нікуды не ідуць. У нас так максімальны ўзроўні па ўсяму.
Where did he go? Мінск асуджае. Ну гэта ж Кен. Можа ён даглядае. Яго праблема даглядаць. Ён сказаў, што ён нам аддасць хамяка толькі калі ён памрэ. I guess it's our turn to hang out with him. Thanks for studying with me today. If you're okay with it, I'd like to do this again sometime. Так, тэсты наступным тыдню, і яны праматаюць нам літаральна ўвесь тыдзень. Що за ўсё? Hello, this is О, Элізабет. speaking. I'm calling in regard to a recent Тартар змяніўся. А ці мы можам ісці зараз у Тартар? Нас жа не пусцяць туды. It seems that a path that had been blocked off is now open. I thought it Мгм. prudent to Нова inform лакацыя адчынілася ў Тартары, можна прасунуцца далей. I wish you a safe journey. Мне падаецца, увесь адказ таго, што мы шукаем, ён знаходзіцца ў Тартары. Таму туды трэба ісці. Hello. А дарэчы, калі апатыя накрые ўсіх людзей, што будзе з жывёламі? Ну, вельмі дрэнна ім усім будзе. Нават ёсць група зараз людзей, якая займаецца тым, што людзей з апатай, ну, знаходзяць людзей з апатай, нават калі ў сябе, ну, па тыпу суседзі, альбо просто правяраюць людзей, таму што праблема ў тым, ну, гэта быў момант нейкі там абмяркоўвалася проста, што прыходзіцца ратаваць дамашніх жывёл з-за таго, што некаторыя людзі, ну, калі іх гаспадары становятся вось, ну, трапляюць у гэты, становятся страчанымі, то бок, ну, просто перастаюць што-небудзь рабіць, іх жывёлы могуць загінуць у іх у хаце. Вось, і вось цэлая група нават людзей займаецца тым, што ратуе жывёл вось для такога выпадка. Так што гэта актуальная праблема і ў гульне падымаецца. Right. Так, яшчэ адзін вечар. І яна прапанавала Кіріджы сабрацца сёння ўвечары, каб абмеркаваць. Хутчэй за ўсё, можа, прапановы нейкія будуць. І у нас яшчэ новая лакацыя ў Тартары адчынілася, таму добрая ідэя была бы паспрабаваць яго прабіваць пачаць. Да максімуму. Sorry to drag you along on this personal venture. Што не так? No, not exactly, but thank you. Looking through the literature section made me realize something. There are so many books about romance, but far fewer on the domestic life that comes after it. I wonder if that means the most exciting time in one's life comes prior to the wedding. Does everyone go into marriage with the expectation of losing something? The truth is, the group is in turmoil over the inheritance issue. Я не здзіўлены. Каб вы разумелі кантэкст Кіріджа, яе бацька глава карпорацыі Кіріджа Груп, якая кіруе усім, яна валодае шмат там фармацэвтікай, яшчэ чымсьці, і яшчэ таксама гэтай школай. Яна жа Кіріджа Груп і валодала лабараторыяй, якая займалася даследаваннем ценяў. І яе тата, які быў галоўны ў гэтай карпорацыі вось да нядаўняга моманту, ён загінуў дзесьці прыкладна месяц-два таму. Яна стала зараз спадчына, якая застаецца да яго, гэта ўся карпорацыя, гэта іх карпорацыя Кіріджа Груп, яе прозвішча Кіріджа. Вось, і яно перадаецца як спадчына проста, я так разумею, іх сям'і. Справа ў тым, што яна яшчэ не паўналетняя, і атрымліваецца, там ёсць пытанне, як перадаваць, і шмат якіх пытанняў узнікае ўнутры карпорацыі, і там яе літаральна рэгулярна клічуць на саветы дырэктароў, каб разабрацца з усім. And some of the older members are of the opinion that a student like me isn't. Ну і вось, атрымліваецца, шмат ёсць група людзей з дырэктароў, хто лічыць, што студэнтка, як яна, не можа кіраваць кампаніяй. I'm the daughter of the head of the group. I need to show that I can take the lead, even if I have to make sacrifices to do it. Fiancé has been chosen for me. Вось чаму я так гэта пытанне
зажаніць бянтэжыць. Яе, карацей, ну не тое, каб выдалі замуж, але ёсць уже памолку нейкую зрабілі. He's the new president of one of our affiliates, and he's much older than Ага, і ён яшчэ і стары нейкі хер. Добра. If I agree to the marriage, the future of the company will be secured. Угу. Калі яна пагадзіцца на гэта, то карпорацыя застанецца цалкам, а калі не, то хутчэй за ўсё будзе пад вялікай пагрозай. He's planning to announce the partnership and our engagement at the same time. Doing so will give the appearance that the company is stable both inside and out. Такое сабе. This is the best solution for everyone involved. This was decided a long time ago. It's just going to take place a bit sooner than originally planned. That's all. This is for the best. My mother and father walked the same path, so I won't run from my fate. Of course I am. Think about it. What would I do if I broke off the engagement? Leave everything behind and go on a journey of self-discovery? Why would you ask me that? You're making me doubt myself. Складанае пытанне ў жыцці. Say, recently I've been feeling a little hesitant about meeting up with you like this. I already made the decision to carry out my duty, but whenever I talk with you, my resolve begins to falter. Why do I feel this way when I'm with you? I think it would be best if we left off here for today. Sorry to do this after inviting you out here, but I need to head home and go over some paperwork on the partnership. Excuse me. Так, усе сабраліся. It looks like everyone's here now. Выглядае, што усе ўжо тут. Well, it's been a week. Прайшоў уже тыдзень. А які ў нас план? Які ў нас план? Fuka? Ты ў парадку, Фука? You're just so calm, Yukari. Ты такая спакойная, Юкарю? I mean, panicking not gonna solve Ну, anything. паніка нічога не вырашыць, правильно? Besides, it's been such a drag around here all week, and no one will go to Tartarus. А і ўвогуле, за весь тыдзень было даволі сумна тут. Ніхто не пайшоў у Тартар. You're absolutely right. Ты маеш рацыю. Humans are quite resilient. With enough time, we can adapt to any situation. Мы, люди, даволі резилиент, устойлівыя. Калі нам даць дастаткова часу, мы адаптуемся да любой сітуацыі. So, how about it, everyone? It's time we discuss this. Так што наконт усіх. Зараз самы час, каб абмеркаваць. Have you made up your mind, Sanada-san? Санада, ты ўжо вырашыў? No, Не. but I don't plan on running. Але я не збіраюся збягаць. So you're going to fight Nyx? То бок ты збіраешся бароцца з Нікс. Змагацца з Нікс. Зараз я хуценька прабягуся для тых, хто можа толькі далучыўся, не ведаюць кантэкста. На працягу ўсёй гульні мы спрабавалі перамагчы ценяў і спыніць цёмную гадзіну. Цёмная гадзіна гэта такі прамежак часу паміж аднім днём і наступным. І, як выяснілася, мы, калі перамагалі вялікіх ценяў і босаў, як мы лічылі, што мы робім лепей, што мы прыбраліся цёмная гадзіна, апынулася наадварот. Цёмную гадзіну на гэта ўвогуле ніяк не ўплывае. Гэта не звязаныя рэчы ўвогуле ніякім чынам. Калі мы перамаглі 12 ценяў, яны аб'ядналіся, кожны раз забівае іх, мы дадавалі іх і аб'ядноўвалі з 13-й ценью, са смерцю. І яна разам, калі яна абагулілася як ідэя, яна стала веснікам смерці. Тая рэч, якая прызывае Нікс у наш сусвет. І Нікс, як канцэпт, будзе канцом усяго, бясконцая ноч. Бясконцая цемра. І перад намі пастаў выбар. Веснік смерці, пакуль ён быў у вобразе чалавека, даў нам выбар, што да раства, то бок літаральна 15 дзён у нас дзесьці засталося, ён дае нам выбар. Ён можа пазбавіць нас ад цёмнай гадзіны, а гэта значыць, што мы забываемся на ўсё, што адбывалася падчас яе і каля яе нават,
Мы пазбаўляемся нашых персон, мы пазбаўляемся ўсей нашай эмоцыі, і мы просто жывем наше просто звычайнае жыццё. Да таго моманту, як прыходзіць Нікс, і Нікс просто для нас гэта будзе раптоўна і нечакана. Увесь сусвет знікае просто, усе людзі выключаюцца і страчваюць сябе. Альбо мы працягваем змагацца і памятаем увесь гэты час, мы будзем памятаць, што адбывалася. Толькі ён папярэдзіў нас, што Нікс перамагчы немагчыма. Яна не з'яўляецца істотай просто так, яна не істота, яна канцэпт. Ты не можаш змагацца па тыпу просто з канцэптам смерці. Ну, то бок ты можаш аддаляць сваю смерць, напрыклад, але ты не можаш змагацца з канцэптам смерці, правильно? Ты не можаш пазбавіць увесь сусвет ад таго, што з'яўляецца яго часткай, правильно? Вось такая думка. Нікс Грынч, ну, па тыпу такога, так. Толькі яна прыйдзе праз пару месяцаў яшчэ пазней. Пазніца. I don't know. Вельмі павольны Грынч. They can't be defeated. Я не ведаю, як лічыцца, яе немагчыма перамагчы. What about you? Што наконт цябе? What are your thoughts on it? Што ты думаеш? Honestly, this is the first time I've ever really contemplated my Калі шчыра, гэта першы момант, калі я рэальна асэнсавала сваю асабістую смерць. In any case, we have to choose one way or У the other. любом выпадку нам трэба абраць альбо адзін шлях, альбо другі. I obviously don't want to suffer, but Я, вядома, не жадаю пакутаваць, але гэта азначае, што пачакайце, what that means we'd have to take a life. Гэта азначае, што мы павінны забраць жыццё. Гэта не мае ніякага сэнсу. Ну добра, я не жадаю пакутаваць. we die no matter what we do. І акрамя гэтага мы памрэм. Прабачце. Я ўзгадаў яшчэ адзін невялічкі момант. Калі веснік смерці быў у сваім чалавечым яшчэ стане, ён прапанаваў такую ідэю, што тэарэтычна можна неяк аддаліць Нікс, калі забіць яго. Але гэта толькі аддаліць яе. Тэарэтычна гэта магчыма, але ён не ведае сам як. Ну, гэта веснік смерці. Ён вельмі такі добры. Ну, ён з намі размаўляў, і мы дамовіліся. Вось, і гэта азначае, што нам трэба будзе забраць жыццё чалавека і за кошт гэтага прадліць наша існаванне. І пры гэтым, хутчэй за ўсё, нічога не вырашыць. І пасля гэтага мы ўсё роўна ўсе памрэм. Then, do we all agree that we don't want to hurt Ryoji? То бок мы ўсе згодныя на тое, што мы не жадаем не пашкодзіць, а hurt. Карцей забіць Рёджы. Is that how you feel? Это то, як ты гэта бачыш. Me? Я That's fair. I mean, it's not exactly normal to pick how you're gonna die. ну так, гэта даволі справядліва. І я маю на ўвазе, гэта не зусім нармальна абіраць тое, як ты жадаеш памерці. What about you, Junpei? Што наконт цябе, Джунпэй, ты вырашыў? Nah. Не. What's the matter? Scared? Што здарылася? Напужаны? What the hell is wrong with you? You think this is a joke? Што з табой не так? Ты думаеш, што гэта жарт? Это Джунпэй гаворыць, які бясконца неўдала жартаваў. Junpei, Джунпэй, я... Is death we're talking about here. Of course I'm scared. Мы тут гэта смерць, якой мы размаўляем. Вядома, што я напужаны. And here you all are, just chatting it up like it's a goddamn picnic. Can't you see? We're all gonna die. А вы тут размаўляеце так, быццам бы гэта проста нейкі пікнік. Вы што, не бачыце, што мы ўсе памрэм? Then what do you think we should do? Тады што ты думаеш, што мы павінны рабіць? Do you want to kill him? Ты жадаеш забіць яго? There's nothing I can do. He's the only one who can kill him. Я не магу нічога з гэтым зрабіць. Ён адзіны, хто можа забіць яго. Ён мае на ўвазе нас. І што мы адзіныя, хто можам забіць весніка смерці. Толькі весніка смерці. З Нікс мы нічога ўсё роўна не можам зрабіць. This whole thing is your fault. О, блін, ён нас абвінавачвае ў гэтым. You had that thing inside you and didn't even know it. Ты меў гэтую рэч унутры сябе і нават не ведаў аб гэтым. Ну, блін, ты маеш рацыю. You raised it, damn it. If it weren't for you, none of this would have happened. Ты ўзрасціў гэта.
калі бы гэта не быў ты, нічога з гэтага бы не адбылося. Junpei! You're supposed to be special, right? Then do something about it. Ты ж такой увесь асабісты, так? Тады зрабі што-небудзь з гэтым. Я ад гэтага збіраць не збіраюся. Stop it, Junpei. It's not his fault. And the only reason we even have a choice is because he carried it. І адзіная прычына, чаму ў нас нават выбар гэтай ёсць, толькі таму, што ён унутры нас была гэтая смерць. Damn it, I know. It's just. It doesn't matter how many times I tell myself. Без розніцы, колькі раз я гаварыў сабе гэта. Ён усё разумее, проста эмацыйна не можа неяк пагадзіцца. I know this doesn't fix anything. It scares the hell out of me. Я ведаю, што гэта нічога не зменіць, і гэта мяне вельмі пужае. I know how you feel, Junpei-kun. Я ведаю, як ты сябе адчуваеш, Джунпэй. We're all scared. Мы ўсе напужаныя. I'm scared too. Я таксама напужаны. Me too. I've never felt so cornered in my life. I can't stop shaking. Same here. We're all in the same boat. And hey, I'm sorry for teasing you earlier. I just don't want to forget everything. I've learned so much since coming here. Ви бачите, я просто оцінюю у себе у думках трошки захраз. Так, мы все знаходимся в одной лодке, і вибач мяне за тое, што я сказала раней. Я не жадаю нічога забываць, і я навучылася такому шмат чаму, пакуль з таго моменту, як прыйшла сюды. Yuki-tan, I'm sorry. Вибач, я не жадаў на тебе крычаць. I don't think any of us can blame you right now, Junpei. Я не думаю, што хто-небудзь з нас гатовы абвінавачваць сябе зараз, Джунпэй. So don't worry about it. Так што не бянтэжся. I'm sorry. I knew the truth deep down, but still. Я ведаў праўду ўнутры сябе, але ўсё роўна. Sorry for being a dick. Бачце, што быў такім... Як бы так удала перакласці. Няма ідэі, як удала перакладаць. Я не ўмею лаяцца нармальна. All right. Let's put a pause on any unnecessary gatherings for now. Добра, давайте поставим на паузу на любые непатрэбныя зборы, пакуль што. Ryoji said he'll be back on New Year's Eve. Рыжы сказаў, што ён вяртаецца ў Новы год. Our lives until then. Не на Раство, на Новы год. Тады будзем... Давайте просто поживем наше жыццё до таго моманту. Добра, якая добрая ідэя? Давайте нічога не абмяркоўваць, давайте пакінем гэта як ёсць. We have some time. У нас есть некоторый час, так что давайте подумаем над нашими опциями, покуль мы яшчэ можем. А Фелкам добрая. Ёбалай, я не ведаю, мне нейкую у моменте ў галаву не прыходзіць. Подала. А ніхто не жадае ў тартар? Можна ісці ў тартар. Як статус? Наступныя людзі не могуць ісці. Ага, у іх гэтых людзей сёння планы. Ай, ес, блин, у яе няма планаў, яна мёртвая. Амаль. Давайте будем вучыцца, ну, неблагая ідэя. Ай, ес, зараз калі яна сустрэлася са смерцю, калі яна вылезла знутры нас, то смерць амаль забіла робота, ну, кіборга нашага. Ай, ес, і, ну, скажем так. Я думаю, што яна загінула, але я так атрымліваецца, калі яна ёсць у спісе, гэта атрымліваецца, што яна проста недасяжная ў гэтым моманце. Так. Яна проста недасяжная. Я няма планаў, яна мёртвая. Так. Я лічу, што яна мёртвая, але не, яна ёсць у спісе персонажаў, то бок яна ўсё ж такі ў стане, яе зараз, ну, рамантуюць хутчэй за ўсё. Так, ці ісці ў тартар. Трэба ісці ў тартар, трэба прабіваць яго. Хоць у некалькі заходаў, калі нават гэта за адзін раз не зрабіць. Таму ідзем у тартар.
Я ўпэўнены, што ўсе адказы павінны быць там. І дзесьці Ісус жа знаходзіцца. — 168 паверх, там нешта карыснае ёсць. Here are my wonderful. О, мы далі ёй Marvel. капелюшек. Is that true? Дайте я скріншот зроблю. Оп. Добра. Запытаў зрабілі. Нашу каманду трэба составіць, якая зараз пайдзе. АЕС не можа удзельнічаць. Джунпэя даўно не было. Давайте возьмем Джунпэя. Джунпэя і пакуль што Кена. Давайте Кена возьмем. Так, ось такая каманда будзе. І яшчэ раз захаваюся, каб не забыцца потым. — 168 яна сказала. У, блин, 168 вельмі непрыемна знаходзіцца. Я бы забіў увогуле. Так, халера з ім. Пойдем просто ўверх. Let's give this our best shot. Наша мэта зараз забрацца як мага вышэй па паверхах. Паглядзім, як далёка мы зможам сысці. I think we're starting to get somewhere. Добра, што ў нас няма... Мы не абмежаваны нічым, то бок толькі нашымі рэсурсамі. Як мага далей забярэмся і можам закідваць. Ну, то бок нам не абавязкова зараз усё прабіць. Можам выйсці ў любы момант. Persona's ready. Так. Давайте саплом паспробуем прабіць. Чакаць-ка мы ведаем? А, слабасць гэта лёд. Добра. Пакуль статус конфуз, я можа звычайным атакам просто паб'ю. Пакуль што эканомім ману. Чым больш у нас яе будзе, тым лепей. Новая персона яшчэ. Трэба новую персону з іх варыты ўзяць. Не, мне падаецца, яна нам не патрэбна будзе. Возьмем картку. Больш прадметаў будзе падаць. Шмат узроўняў зараз Джунпэй атрымае. Мы на яго накінулі паляпшэнне, якое павінна дапамагчы нам ім нагнаць нас на нашым узроўні. Так. Моцны удар па ўсім. Так. Не стакуецца, таму вось паставім так. Карты. Даволі моцна становіцца. Агонь на аднаго ворага. І рэгенерацыя яшчэ будзе пазней. Нешта... О, 6% максимальных здароўя кожны ход. Неблага. I'm always happy to team up with everyone. Джунпэй па крыху становіцца ўсё больш і больш моцным персонажам. І ўсё больш карысным. Чым бліжэй мы да канца гульні. Так, мы ведаем, што яго цемра слабае месца, але на ім шок. Давайте скарыстаемся гэтым, будзем просто атакаваць пакуль. Оп. Бо чым далей у гульне, тым больш моцнымі становяцца фізічныя атакі у персон, а не магічныя. І персонажы, якія былі дагэтуль просто, ну, не вельмі карыснымі, выходзяць на новы ўзровень. Бо крыт можа адбыцца нават калі у яго слабасці няма на гэта.
А слабасці шукаць пад канец становіцца ўсё складаней і складаней. Таму вось зараз крыт, гэта цудоўна. Крыт дазваляе, ён апракідвае ворага так, быццам бы у ворага была слабасць, а гэта значыць, што мы, калі апракідваем усіх ворагаў, мы можам зрабіць агульную атаку за ўсіх персанажаў. Гэта вельмі шмат энергіі. Энергію пашкоджанняў, выбачце. Блин, галоўнае, каб нас не забілі з маёй тактыкай, та. О, блин, не той націснуў. Ну нічога, перамаглі. Нейкі Бельфігор, нейкі чорт на унітазе. Цудоўна, мне падабаецца. Я ўпэўнены, ён нейкі д'ябл ляноты альбо нешта такое. Што ты такое, Бельфігор? Персона, Бельфігор. Что ты такое? Так. Дэманічны кіраўнік смяротнага граха Слос, ляноты. Магчыма, яго па тыпу пачаткам была ідэя Баал Пеор, сірійскі бог Abundant Crops, Abundant дагледжаных пасеваў? Альбо недагледжаных, наадварот. Не памятаю, Abundant. На троне? Ну, на унітазе. О, блин, я скажу, я не ведаю, можа у мяне настрой такі проста, але чамусьці вельмі свяжо адчуваецца тартар. Можа таму, што мне не патрэбна нейкую мэту ім выконваць, то бок я іду сюды па свайму жаданню і я жадаю нешта знайсці проста. Ну, па тыпу, у мяне няма такога, што па тыпу, о, блин, вось зараз мне патрэбна нешта зрабіць у ім, я гэта жадаю атрымаць. У нас нейка ва ўсёй каманды ўжо дрыны нейкія ў руках. Зброю, мне падаецца, ўсё больш і больш канцоў не становіцца. Так, слабасцяў мы не ведаем. Нічога дзіўнага. Маланка, ці ёсць слабасці на маланкі? Ёсць, гэта дрэнна. Яшчэ крыты, ён так нас вынесе. Што я магу? Космік Флеер. Такое сабе. Вяртаем здароўе лепей. Праслухаў момант. Гэта тартар? Так. Мы знаходзімся ў адным з рэгіёнаў тартара, даволі высоко, 190 нейкі паверх, там 194. Тартар гэта месца зараз ужо складана. Раней у мяне быў адказ, што гэта такое, але зараз я не ўпэўнены, што гэта такое. Мы ведаем, што гэта месца як вулей для ценяў. Ён існуе уже невядома колькі, і чаму ён тут знаходзіцца, мы таксама не ведаем ужо. Раней я думаў, што ведаю. Але ўсё гэта было хлусня. Так. Статус. Ці магу я... Вось так. Не атрымалася, на жаль. Мне падаецца, не знайду я ў яго слабасці, бо хутчэй за ўсё я просто не існуе ў гэтага ворага. Это соус і холодны суп. Ну так. І таксама гэта. Але адкуль мы гэта ведаем? Ці ёсць у мяне агонь? Вось. Тут ёсць. Я наша не. Агонь не яго.
Давайте оборону у всей команды подвысим. Keep it together. Светло не тое. Ну давай, ну хоч неяк. Ну пробіть його. Потрібно. Оу. Слабость знайшли. Ці магу я... Що засталося у яго? Ману шкада у нашага навігатора выкарыстоўваць. Давайте цемру паспрабуем. Калі ўжо такая справа. Вось гэты хлопец на унітазе дапаможа нам. Нават не трапілі. Did you miss me? Amon the Sleep адпраўляецца яшчэ 1000. Мне падаецца, у Amon the Sleep самая высокая верагоднасць зараз перамагчы на гэтым тыдню. Oh, hello. Вяртаемся да ўвахода да дзвярэй. Вельмі таксічна выглядае гэты рэгіён. Мне падаецца, мы дзесьці каля паловы яго знаходзімся. Так, ёсць яшчэ куфар адзін. We got ourselves a jet. Yes, we have the upper hand. Угу. Можа крытамі, калі ласка. Не, резіст увогуле. Што ў іх там ёсць? Ветер. Добра. Гэта мы і скарыстаемся. Вядомая слабасць. Угу. А вежа будзе лёд. Давайте галоўнаму герою. Looks like you can target a weakness. Зараз можа агульная атака ўсіх і заб'ем. Амаль. Прыйшлося яшчэ дабіваць. Так, тэургія поўнасцю запоўніцца. Гэта не тое, каб патрэбна было. Грошыкі. Грошыкаў у нас хапае. Давайте досвед. And that's a wrap, folks. Is that Гэта у нас зараз будзе цёмны паверх. На гэтым паверсе мы не можам далёка бачыць, але тут звычайна больш узнагарод. З плюсаў тое, што ворагі таксама дрэнна бачаць. З мінусаў, што трэба кожны вугал аглядаць самастойна, вельмі асцярожна. Асабісці з гэтай таксічнай кіслотнай тэмай. Гэта даволі складана. that shadow looks way too strong? Мы ведаем слабасці? Так, гэта той, якога слабасць мы ведаем. Цудоўна. Зараз мы цябе і праб'ем. Ёсць верагоднасць імгненна яго зараз забіць. Не атрымалася. Трэба было пракінуць яго замест гэтага. У Джунпэя даволі 10 плюс 20% верагоднасць крыта, плюс яшчэ ад яго персона ідзе верагоднасць крыта. То бок ён такі пакрыху становіцца монстрыкам па крытам у нас. You're really beat up. Hurry, you've got to heal. That was close. No mercy, huh? Samara-kun, be careful. What next?
пракінулі яго цемрай, бо гэта яго слабасць, і агульная атака яго адразу. Амаль. Мгм. Гэта сацыяльныя статы падвышае. Можна ўзяць Дыаніса персону, але не, я буду чакаць наступнага рэгіёна, каб забіраць. Рамалёвы адхіл ідзе. Так, ужо, скажем так, здароўе ідзе, як хутка яно ідзе ўверх, так жа хутка яно ідзе і ўніз. То бок яно збалансавана тым, што ворагі шмат б'юць. З мінусаў толькі, што зараз... Оп, знайшоў. З мінусаў тое, што бойкі падзацягваюцца, бо ў ворага даволі шмат здароўя, і я трачу больш маны, чым раней. Хоць у мяне і запас больш. Атрымліваецца, што тартар пакрыху запавольваецца. У пачатку гульні яны і нашы забегі ў тартар былі не больш за 1 гадзіну. Зараз у тартар можна, калі пажадаць прабіць яго на максімум, ну вось, як зараз я жадаю зрабіць, то нам выкарыстоўваць нават рэсурсы ўсіх персанажаў, гэта займе пэўны час, і нам шмат паверхаў прайсці прыйдецца. 197 паверх. Дзесьці тут павінна быць паверх ужо у наступную лакацыю. О, Манада. Гэта нават калідор, там будзе некалькі босаў. Young is in a basement. Будзем змагацца з імі. Гэта зараз я захожу ў неабавязковую частку тартару, але там нармальная ўзнагарода, нягледзячы на тое, што мы сустракаем даволі моцных ворагаў. Чамусьці адзін паверх гэтага калідора пусты апынуўся. Добра. А вось і босс. Ну, такой міні-босс унутры гэтага калідору. All right. We won't hold back. My persona's ready. Так, давайте святло па ўсім паглядзім. Ага, зразумеў. Змяя адбіваем. Яшчэ атруту на ўсіх накладзе, так? Только не гавары, што на галоўнага героя таксама. Халеры. Трэба з галоўнага героя першыню здымаць. І я скарыстаюся тэургіяй. По ўсім ворагам можам... Есть верагодна, што мы зараз апракінем усіх ворагаў адразу. Тэургія — гэта асабістая атака, яна не прывязана да персоны канкрэтнай. О, мы ўсіх апракінулі. Цудоўна. Блін, гэта будзе слабая атака. 2 персонажы атручаны, яны не могуць удзельнічаць у агульнай атаке. Халерам. Так вось, тэургія — гэта шкала, якая запаўняецца ў кожнага персанажа. Яна адлюстроўвае яго псіхалагічны стан. Кожны персанаж самастойна мае свае асабістасці, за якіх яны будуць альбо не будуць падвышаць гэтую шкалу. Гэта па тыпу моцны эмацыйны стан. Вось так это аб'ясняецца гульнёю. Так, гэта атаб'ецца назад. Давайте паспрабуем усё роўна, можа слабасць знойдзем. Крыт на 2 трапіў. І на аднаго ворага поўнасцю вяртае яму здароўе. Давайте паспрабуем на вось гэтую. Зараз будзе тэургія Джунпэя. Ён атрымлівае, калі крытуе. Запаўняецца яго шкала. Воу. Не халеры ў яго атака. Упершыню скарыстаўся гэтай яго тэургіяй. Так, гэта і адбіваюць. Маланка мы не ведаем, так? Магу я зняць статус за яго? Не магу.
Гэта змея будзе забіраць жыццё у астатніх. Што я магу? Давайте праскануем. Упершыню скарыстаюся аракулам. Лёд. Добра. Тады шукаем лёд. І я перадам атаку ёй. Няхай яна скарыстаецца сваёй тэургіяй. Гэта падвышае магічную атаку на ўсіх саюзнікаў. Давайте паглядзім. Новая тэургія я таксама. Моц магіі ўсіх саюзнікаў падвышаецца. Amadaku's poisoned. We need to cure him. Persona's ready. Давайте будем біць у гэтую змяю, бо калі яна лечыцца таго, што атакуе ворагаў, ад таго, што яна атакуе сваіх саюзнікаў, то мы можам гэтым скарыстацца. Вось яна зараз будзе лячыцца і такім чынам заб'е свайго ж саюзніка. Гэта ўсе эфекты будзе прабіваць. In this situation, Упс. you've got to get up somehow. The enemy's weak to ice. Зноў жа слабасць, лёд. Б'ем у гэтую слабасць. А з гэтым мы не ведаем, і ману мне нешта шкада. Давайте I can handle it. перадам атаку вось кену. А, ён ляжыць там у нельга. Перададзім ёй, няхай яна падлечыць тады ўсіх. Яна даволі моцны хілер, у яе плюс яе тэургія запаўняецца за тое, што яна лечыць астатніх. The leader's been knocked down. Now you've done it. Яго тэургія падымае здароўе ўсім і адбівае адну атаку. Не тое, каб патрэбна ў гэтай бойцы. Давайте просто вось атака святлом. Now's my chance. Crushing this. Зноў падлячылася, і мы скарысталіся проста тым, што ён будзе бясконца лячыцца. Pull the trigger. Так, а магу я атруціць іх? Не, ён гэта адлюструецца назад. Ну, давайте, працягваем змяю біць. Can't stop me now. All you shit against them. Now it's my turn. Our leader's dizzy. Так, а я магу статус зняць? Не, хутчэй за ўсё не. На галоўным героем. Нават калі зараз будзе крыт, мы нічога не зможам зрабіць за гэтым. О, статус зняўся. Добра. Looks like you can target a weakness. Зараз агульная атака паўнаварта спрацавала, усе ў парадку былі без статусаў.
Так. Пум-пум-пум-пум. Это все херня. Давайте досвід. Be gone. Just kidding. Is that? Працягваем праз гэты дзверы манат прасоўвацца. І дзверы... О! А, так, мы ў гэтым, на гэтых паверхах яшчэ ў калідора не былі. Ён цікава зроблена. Hey! Thank you very much. Падлячыцца. Зараз я буду карыстацца шмат магчымасцямі персанажаў, таму што мне не шкада маны, я не супраць зайсці ў тартар некалькі начэй. Я дагэтуль спецыяльна трымаўся да апошняга, каб шмат не хадзіць у тартар. Таму што мне літаральна трэба было толькі ратаваць людзей тут, ну і падмацоўвацца. Таму я 2 ў 1 рабіў. Зараз жа асноўная мэта гэта прабіваць як мага далей, але гэта не абавязкова рабіць у адну ноч. Тры па-рознаму выглядаюць. Will this work? Хутчэй за ўсё розныя слабасці маюць. Так. Пакуль невядома, што ў нас па слабасцях. I'll go with. Фізічная атака па ўсім ворагам. Ой, толькі не атрута. А, просто абарону знізіла. Now's the time. I won't lose. Знайшли першую слабасць. Давайте Оракула скарыстаем. Hear me. Please help them. Угу. Але ж это нам не подсказывает, что у них за слабости. I have to do this. Просто подлечым тады. О, атруту. Калі трымаецца, то накладзем атруту на ўсіх. А цяпер ці вучыцца, ці ў тартар. Угу. Это асноўнае. Вучыцца нам будзем вучыцца увечары, калі будзе магчымасць, але ну, пакуль не было. Плюс тэст, калі тэсты пачнуцца на наступным тыдню, гэта я рэальна праматаю ўвесь тыдзень. Там за 5 хвілін. Мы там усё роўна ў тартар не пойдзем. А ўжо потым да новага году застанецца нічога. Now it's time for a counterattack. Give them hell. Так, мы не ведаем слабасцяў. Давайте агонь паспрабуем. Не, агонь не працуе. Маланка. Не. Light doesn't seem to be effective. Какая ж у тебя слабость? Wind isn't good on this one. You'll have to try something else. Давайте цемру. Хутчэй за ўсё... Так, цемра ні на аднаго, ні на другого не працуе. Pull the trigger. Не магу знайсці слабасцяў у гэтых двух. Там толькі лёт і застаўся ў адной увогуле праверыць, а ў другой яшчэ да халеры. Я ўжо хутчэй так просто заб'ю. У, крыт. Альбо слабасць. Крыт. Добра. Другого таксама такой же атакай. На жаль, слабасцяў не было. Will this work? Should I scan on this? Так, тут не проверено. Маланка таксама не проверена. Давайте паспрабуем маланку. Не, снова же не слабость. Нават назад отбивается. Great dodge, Junpei-kun.
Так, альбо палячыць усіх, альбо давайте вось гэтую тэургію. У яе вельмі высокая верагоднасць таго, што вораг апракінецца, то бок ён упадзе проста. А гэта дасць нам агульную атаку, калі трапіць. Як зараз. Што я хацеў узгадаць. У мяне літаральна сёння прыехаў новы манітор. І я, як будзе магчымасць, можа заўтра альбо перад стрымом, альбо пасля стрыма ўжо паглядзім. Чакай, што ён прызываць можа? Вы не ачмурэлі так рабіць? Окей. Это... Добра. Дык вось, ён... У яго больш высокае пашырэнне, чым у бягучага манітора, таму можа атрымаецца адпраўляць усё у болей высокай якасці на Twitch. Спадзяюся, ніякай праблемы з трансляцыяй не будзе. Трошачкі павінна падвысіцца якасць, асабісці тых, хто карыстаецца вялікімі маніторамі. Вось. І яшчэ якія планы? Мы прайшлі галоўную гісторыю у The Long Dark. Атрымліваецца, у нас ёсць, я жадаю яшчэ трохі паспрабаваць паэксперыментаваць за гэтым самым. Так, нешта не атрымалася. Я жадаю трошкі паэксперыментаваць, яшчэ паспрабаваць папраходзіць на выжыванні, паглядзець, наколькі доўга мы працягнем. Моніторы зараз пайшлі каточкам не паспаць. Вось было час, калі можна было проста легчы на яго зручненька. Што я магу зрабіць? Давайте, можа, проста палячыцца. Давайте палечымся. Вось. Из-за таго, што мы прайшлі, я думаю, пакуль што мы на выжыванні, у рэжыме выжывання ў The Long Dark, і я жадаю гэта пакуль падтрымаць, бо мне цікава, колькі працягнем. Плюс, можа быць, зрабіць адно паспрабаваць выпрабаванне якое. Пакуль справа ідзе. Гляджу з тэлефону якасці 360, бо інтэрнет дрэнны. Ну, як ёсць, як ёсць. Гэта не абавязкова. Для тых, хто глядзіць на вялікіх маніторах, я думаю, не вельмі прыемна, то бо ў мяне нізкае пашырэнне даволі. Дрэнную рэч я зараз зрабіў. Ну, добра, нічога. Усё роўно такое. Да што я ўсё... Я не магу зняць статус яго. Давайте хоть оборону подвысим. За таго, што атрымліваецца, у нас зараз ёсць персона, у якой яна доўгая і займае шмат часу. У мяне ёсць жаданне яе трошкі, скажем, можа, ну, не скончыць яшчэ... Блин, я не той выкарыстаў. Скончыць я не ведаю, колькі ў ёй гадзін засталося, вось літаральна просто не ведаю. І не жадаю ведаць насамрэч, бо калі даведаюся, я думаю, мне не спадабаецца то, што я ўбачу. Але як мінімум, у нас застаецца 2 месяцы дзесьці ў гульне, ну то бок прыкладна 2 месяцы ў гульне. Гэта значыць, што, ну, у залежнасці таго, які контент будзем рабіць, гэта альбо шмат, альбо не шмат. Там паглядзім. Маю 2 манітора па 1080, пашырэнне зараз хапае. 1080 увогуле нормально. Тут хутчэй пытанне да тых, хто глядзіць у больш высокім. У асабістасці, калі глядзіце на тэлевізары, гэта адчуваецца. Ну, просто ведаю, што адчуваецца. Тым больш яшчэ больш высокае пашырэнне, яго хапае мне, але для відэа, напрыклад, на YouTube мне картинку рендерыць лепей ўсё ж такі ў больш высокай якасці. Калі я жадаю, ну, кидаць людзям магчымасць там нарэзкі глядзець альбо нешта такое. Бок можна палепшыць такім чынам якасць. На жаль, гэта просто немагчыма ў данным выпадку. То бок я не магу, у мяне няма выбару ў гэтым выпадку. Якасць альбо 1080, альбо 1080, прыкладна такое, што ў мяне ёсць.
У меня есть вось такое пытанне, навошта цені ўвогуле крадуць людзей, чым гэта абгрунтавана, каб прынесці іх да вежы аверлорда, каб яны сядзелі дупай на цэгле, а цені сілкуюцца цысцітам ці што? Адказ просты, я не ведаю. Нам вядома, што не тое, каб цені сілкуюцца ад людзей, людзі самі прыходзяць у вежу. То бок гэта не не жаданне ценяў нават, яны гэтым не займаюцца. Бар'ер, бафы. Давайте здымем бафы ўсе на ворагі гэтым. То бок усе людзі, якіх мы ратавалі адсюль, яны проста былі тут. Яны проста самі прыйшлі літаральна. У мяне ёсць пад'ём? Так, ёсць. О, блин, гэта лячэнне было і не на таго наклаў яшчэ. Мы нічога не ведаем, а зараз яшчэ менш. Так. Мы ведаем, што у данном выпадку мы ведаем, што людзям становіцца ўсё дрэнна, яны не прыходзяць у вежу. Я думаў, што цені забівалі людзей падчас цёмнай гадзіны, і з-за гэтага яны становіліся страчанымі. Але зараз я ўжо не ўпэўнены, як гэта працуе. Можна апскейлінг зрабіць, чтобы монітор 1080 было 140 і УБС зрабіць 1440. Ну там ужо пытанне ПК. Мне падавалася, у мяне зараз адсутнічае опцыя на апскейл на 1440. Я не ведаю чаму. Мне падавалася гэта абмежаванне монітора. Як сюда магчыма прыйсці, людзі проста прыходзяць вось літаральна праз галоўны ўваход, як мы. Ідуць некаторыя людзі падчас цёмнай гадзіны яны ўсё яшчэ так, зараз падніму чалавека. Яны не пераўтвараюцца ў троны. Звычайна людзі пераўтвараюцца ў троны і проста сядзяць, ну як сядзяць, проста знаходзяцца, існуюць як троны. І на гэтым скончваецца. Але ёсць такі момант, што некаторыя людзі ўсё яшчэ захоўваюць свой нармальны стан выгляд. Пры гэтым усё яшчэ яны не памятаюць, што адбываецца, не вельмі сябе кантралююць. Яны проста ідуць як на голас чысці, як да сірэн. І яны ўваходзяць у вежу падчас цёмнай гадзіны. Тады калі яны, нават калі мы іх ратуем, яны ўжо потым не памятаюць, як яны там, яны нічога не памятаюць пра цёмную гадзіну, не памятаюць, як яны прыходзілі ў яе, у гэтую вежу, і проста, ну, вяртаюцца да звычайнага жыцця, не разумеючы, што адбылося. Прыкладна так. Так, нас амаль забілі. Уф. Давайте за Джунпея полностью вяртаю гэта ему здароўе. Плюс атака огнем. Вельмі душны вораг, у яго да халеры здароўя, да халеры абароны. Ён часта нас прабівае. Мне не атрымалася хутка яго перамагчы, і вось я тут. Слабасцяў у яго няма, таму мы проста б'ем яго, пакуль не праб'ем. Я спадзяюся, адзінае, што мяне можа выратаваць, гэта проста калі я праб'ю яго фізічнай атакай на крыт. Вось тады я магу нанесці агульную атаку і ўжо нешта атрымліваецца тады. Холера. Давайте полечим. Не. Усёй пати. Давайте полностью здоровье усёй пати. Уже ці як Геншин ці танки, ці нават дота. Люди таксама туды ідуць у непрытомнасці, быццам іх нешта выклікае, застаюцца там, пакуль іх сябры не выратуюць. А потым наогул не памятаюць, навошта яны там столькі гадзін грошай змарнавалі.
Так. Это идеальное поравнание. Так, ці я могу снять статус его? Не. Давайте протягнем пробивать его просто звычайными атаками. Сподеваться на крыт. Вельмі да халеры здоровья. Ненормально нават. Можа, ёсць нейкі яшчэ шлях, які я не подумаў. Блин, літаральна 2 чалавек яшчэ вырубіло. Я так усё ману патраціў толькі на бойкі з гэтым ворагам. Are you alright? Keep an eye on your health. Не такі манітор, але ў NVIDIA можна паспрабаваць зрабіць кастомнае пашырэнне на новых ID-картках яшчэ ў наладах UDSR 1.78. Угу. Ну, я пра гэта не ведаў, калі шчыра, таму... Ну і гэта ўжо не зусім варыянт, бо я жадаў сабе манітор з больш высокім пашырэннем. Вось. Я ўпэўнены, відэакартка павінна такое рабіць, але зноў жа не спрабаваў. You don't have much health left. Can you heal up? Так. Ну, уже вертаем здоровье для всей партии. И давайте просто звучайными атаками далей. Remember, stop if things get bad. Добра, не забілі ўсіх і добра. Ну, калі ласка, трапь. Усё, цудоўна, нарэшце. Detected. Так. Не вельмі патрэбна. Бонусы social лінкаў падвышаюцца, альбо персона. Усе параметры наших персон подвышаются. Давайте усе параметры персон нахай подвысятся. I think I'm getting stronger. Oh, hello. Ось, а часткова мне новы манітор быў патрэбны з-за таго, што яшчэ мне вельмі незручна глядзець чат, напрыклад. Я зараз у мяне ёсць рашэнне гэтага пытання, але мне літаральна патрэбна больш манітораў. У мяне пакуль адзін. Зараз. Угу. О, добрая картка. Well, Мы зараз атрымалі новую картку, якая можа выпасці. Яна поўнасцю нам вяртае наше здароўе і ману. Што ману больш важна нават, чым здароўе. Здароўе халера з ім. А вось ману вяртаць складана. Калі ёсць жаданне, можа зрабіць кастомнае 4К, будзем глядзець, у каго інтэрнэту хопіць. Ну, такое сабе. А у Твіча, як толькі я не так даўно зразумеў, у яго ёсць абмежаванне на проста колькасць, колькі можна дасылаць у бок. Якасць Твіча абмежавана не тым, не толькі маім інтэрнэтам, а яшчэ тым, колькі можа ўспрымаць Твіч. Я пра гэта даведаўся толькі не так даўно. Ось, і просто калі на 4К ўжо стрыміць, то ён будзе пагаршаць якасць тупо таму, што ён не будзе ўспрымаць больш, чым нейкую поўнасць мегабайтаў у секунду. Так, стары дакумент 8. На бітрейт... На бітрейт так, ёсць абмежаванне. Я вырашыў пакінуць стары дакумент нумар 8. Я вырашыў пакінуць інстытут. Я адмаўляюся удзельнічаць у ніякіх crimes. Вылетело з головы. Злачынствах, вось. У любых злачынствах. Галоўны даследнік, галоўны вучоны вырашыў не ісці са мной. Магчыма, я чыню краму дзесьці, дзе буду саберу калекцыю рознага антыкварыяту. Окей. Это магчыма... Окей, там у нас ёсць крама з антыкварыятам. Магчыма, гэта быў тата той жанчыны, якая антыкварыятам займаецца.
Які цікаві тут стартери. Ми переходимо у нову зону, і зараз вона повинна бути для нас відчинена. Хоча за все, її буде такий ж самий вигляд. Як я розумію. Чи варто нам замінити команду? У нас у головного героя Мальмана не досталося. Так, вигляд той же самий. Ех, а я так сподівався. Это другая полова гэтага же рэгіёну. Кожны рэгіён падзелены на две часткі, якія падзяляюцца мастком. Калі рэгіён змяняецца, у іх вельмі розны дызайн, і ворагі ў іх таксама звычайна не аднолькавыя, звычайна. Ёсць свае ворагі па рэгіёнах. This should be a good test of your strength to do this. But don't get careless. Isis! That's a win for the team. Good job, everyone. Добре. Досить атрымалі. Shadow spotted. Ой, якія маленькі, давно таких не было. I'm still setting up. Так, чым бы у вас так? Давайте святлом. Не, где там было святло по усім? А давайте... Вось, теоргію. That about does it. No shadows detected. Здароўе ўсёй партыі паднімецца, вяртаецца, але гэта ўсё херня. Досвед. Здароўе у нас і так поўнае. Who's up next? Is that treasure? Эх уверх. Я ўсё тут знайшоў, а нічога і не было, мне падаецца. Я нават не ведаю, што як з адным маніторам працаваць так зручна, але гарна патрошкі 3, 4, 6 ужо занадта. Мне падаецца, 2 мне будзе аптымальна, 3 ужо занадта. Для стрымоў дакладна аднаго манітора не хапае. Вось чаго-чаго, а для стрымоў недастаткова. Проста як мінімум трымаць чат на другім маніторы. Make the first move. My persona's ready. Now! Ось, карысна было бы яшчэ бачыць мне гук, бо час ад часу мяне бянтэжыць, што мяне не чуйна альбо нешта, нейкая праблема з гукам у гэты пэўны момант, а я даже я нават і не ведаю, ці ёсць, ці ідзе да вас гук, па тыпу, альбо заглосна нейка, адкалібраваць узровень гульні па у параўнанні з мікрафонам, вось такое. Зараз у мяне чат на ноутбуке. На шчасце, у мяне ёсць дадатковы манітор, хоць і гэта іншы камп'ютар, і на які просто, не трэба, амаль як другі манітор працуе, але гэта не вельмі зручна, бо гэта 2 розных кампа. Вось, ману ўсім персонажам вяртае. Блін, а я магу паглядзець статус усіх? Давайте вяртаем ману ўсім. У асабісці галоўнаму герою гэта патрэбна. I'm always happy to team up with everyone. Ось. Плюс ад манітора гэта тое, што гэта будзе аб'яднана разам на 2 маніторы, я змагу глядзець узровень гуку, але гэта будзе пазней. Я пакуль адзін манітор я аддам, таму што ў нас у сям'і не хапае манітораў увогуле. Чат у сэрцы. У самае сэрцайка, так. Two enemies. You can take them now. Why? I'm still setting up.
Ці я ведаю слабасць у іх? Не ведаю. It will take a little more time. Давайте цебру паспрабуем. Юкалейле 2500. Юкалейле было даволі высока, наколькі памятаю, калі я ў апошні раз правяраў. А труту можа накладзем. Будь ласка, будьце. О, а труту на аднаго наклалі. Watch out. Your attack power's low. There. Light doesn't Hmm. in this situation. Яшчэ раз атруту пакладзем. Можа быць, другого атрутім. Ось, атрымалася. Зараз кожны раз, калі яны будуць нешта рабіць, яны будуць атрымліваць урону, пашкоджанняў. І даволі шмат. То цудоўна. Плюс яшчэ любы статус на вораге, ён падвышае верагоднасць крыта по гэтаму ворагу. То бок, адныя плюсы з усіх бакоў. А вось і знайшлі слабае месца. Мы ўжо больш за 200 паверхаў прайшлі. Памятаю, але было праграму, каб аб'яднаць манітор з ноутбука і ПК, што каб яно праз Wi-Fi перадавала даныя нібы гэта другі манітор, але не без сваіх перашкод. Я не ўпэўнены, мне хапае, скажем так, я жадаю трымаць гульню для сябе інтэрфейс максімальна, чыстым. Мне нават трохі не падабаецца, што я не магу нічога зрабіць, і мне трэба вам паказваць спіс гулен на адным, на адным маніторы, так скажем. Для вас гэта не выглядае, я нават гэтага спіса не бачу, я толькі на праглядзе на ноутбуке магу его паглядзець. Вось, бо мне падаецца, ён трошки перашкаджае. Я бы жадаў інтэрфейс максімальна чыстым трымаць. Вось, і сабе нейкая трошки перашкода. Неблагая ідэя трымаць, зразумела, гэта не тое, каб дрэнна зусім, каб яно мне тут адлюстроўвалася, але ж я думаю, ўсё ж такі рашэнне гэта другі манітор самае аптымальнае для мяне. Those doors. What do you want to do? Дверманат. Не патрэбна мне. Ні галеры, не патрэбна, не жадаю ісці ў дверманат, мы зноў там будзе босс, якога мы будзем забіваць 2 гадзіны. There's our way up. Там он засліп 2500 яшчэ. Трэба паглядзець. Treasure chest. Дайце ка мне момант. Я пагляджу спіс. Мне цікава, што там увогуле адбываецца. Зараз зазірну. Камон засліп. 2300. 23 900 нават. Юкалеле 20 000. Даволі блізка. Ёсць верагоднасць перабіць. Sunless Sky. Наверное, Ревенс прапушыў нават до 18 300, то бок таксама недалёка ад топа. Void Bastards 15 300. Што неблага, але даволі размеркавана ўсё праз 2-3 тысячы паміж кожнай пазіцыяй. Добра. The Invincible 14 600. Добра. Я тады магу рыхтаваць, мне падаецца, амон засліпка, як мінімум. Спрабаваць. Паглядзець, каб усё ў парадку было. Тургій ніяка няма. Каб яшчэ так як у чымсьці. Давайте ветрам. Гэта слабасць. Гэта вельмі спрашчаю ўсё.
І прасоўваецца яшчэ на 500 сам скайс. Дзякую вяліка. Ветер, ці ў нас ёсць? Ёсць. Добра. Працягваем біць яго. Так, каб зразумець, акрамя жартаў, гэта літаральна Халк Хоган. Гэта не жарт, гэта літаральна з яго змалявана 1 у 1. Гэта не прыкалдэс, гэта унутраны жарт гульні. Гэтая мадэлька, яна існуе ўжо некаторы час у гульне. Ну, па тыпу, гэта ў старых частках нават было. Yukari-chan's in trouble. Do you have a chance to heal? Давай, Юкары. Палет... А, не, давай добивай його. All enemies defeated. Your breather. Good work out there. Can anyone heal you? Так, полечимся. Угу. Так, і покинем. Hey, that one's not like the other. А, редкий тінь. Ёсть. A rare enemy. It'd be great. І ми не ведаємо його слабостю. Тады світло. Ага, лечиться от світла. I have to do this. Ветер. Лечиться від ветра. Хутчэй за ўсё фізічныя атакі. Амаль на 100% упоўнены. Я не так давно паглядзеў, як выглядае, ну, і ўдаю паддымаў гэтую тэму трохі раней, і я... Так, зараз я абяру узнагароду сабе. Вось гэтую возьму. І вулдаю падымаў гэтую тэму, спрабаваў на эмулятары PSP запускаць трэцюю персону. Я не так давно паглядзеў, ну, такое параўнанне паміж персонамі, але каб без спойлераў. Ну, потым проста графіка і некаторыя моманты анімацыі, вось гэта ўсё. Розніца зразумела, ну, па тыпу бачна. З іншага боку, ну, то бок бачна, куды пайшла энергія распрацоўшчыкаў, то бок гэта не вельмі просты рэмастер, але ў яго ёсць некаторыя такія заўважныя моманты, што пасля пятай гэта літаральна спроба капаваць пятую персону. Шмат у чым. Амаль у кожным кавалке гульні гэта бачна. Я ўпэўнены, што гэта адзін і той жа рухавік. Так, менюшкі па дызайну, скажем так, вось гэта дынамічны дызайн менюшак, як яны выглядаюць, як яны змяняюцца. Гэта вельмі персона 5. Вельмі персона 5. Магчымасці выкарыстоўвання некаторыя анімацыі перакачавалі мадэлькі персон, таксама і ворагаў некаторых перамясціліся сюды. Ну як, яны спачатку былі ў 3-4 персоне, іх перарабілі для движка для рухавіка 5 персоны, і атрымліваецца, што іх можна было перавыкарыстаць для 3. То бок распрацоўшчыкі Atlus праз 5 персону зараз заробяць, выкарыстоўваючы асеты з 5 персонай, заробяць да халеры грошай на 3 і 4 частцы яшчэ. То бок яны так, тут шмат энергіі ўсё роўна, гэта ўсё роўна распрацоўка, але ж не той, як яны рабілі 5 персону літаральна з нуля для ўсяго. Вось. І я ўпэўнены, для іх это такі сверхпрыбытак. Так, тэургія, якая ў нас? Альбо палячыцца, альбо святло. Давайте у льва.
Яны сапраўды так папулярныя. Я літаральна аб персоне з тваіх стрымоў даведаўся. Яны вельмі папулярныя ў персоне, божа. Яны вельмі папулярныя ў Японіі, то бок гэта вельмі вялікі тайтл. Гэта тайтл по тыпу як Зельда, ну про Зельду тоже про Зельду усе ведаюць і вестерны таксама ведаюць шмат. Але ж персона ў першую чаргу найбольш папулярна ў Японіі. У Амерыцы яна стала папулярна дзякуючы трэцяй персоне, трэцяй, чацвёртай. Пятая была дабіла ўжо поспех. Таму што яна пайшла ў больш шырокія масы. У Японіі шмат тайтлаў, які папулярны толькі ўнутры Японіі. І яны неблагія, там вельмі неблагія тайтлы ёсць. У персоны проста ёсць гісторыя яшчэ. Дадатак да ўсяго, у іх ёсць гісторыя як кампаніі, не кампаніі нават, а як гісторыя серыі такая моцная. Са сваімі плюсамі і мінусамі. А так, Атлус вельмі такая з прыбыткам карпорацыя. Адзіная, ну як не карпорацыя, яны амаль абанкроціліся на пятай персоне, таму што іх уладары абанкроціліся, літаральна іх уладары, і іх падраздзел перайшоў у іншую кампанію, у якой іх амаль закрылі, прыкладна так. Вітаю, Бес, вітаю да нашай суполкі. Міядзакі ж таксама Dark Souls быў і Demon Souls нахрен нікому не патрэбны у тым же там 2008-2009. Дзякуй вялікі. Вітаю з поўдня Украіны. Не я вітаю, Бес піша, што ён вітае мяне з поўдня Украіны. Так, што ў нас? Мы спрабуем... Што ў нас па слабасцях? Можам прасканаваць. Агонь у аднаго. А ў гэтага слабасць ёсць да маланкі. У слабасць біць і будзем. Перадам потым ход Джунпэю. Джунпэй, калі ласка. Пабей гэтага льва. Нам вельмі патрэбна твоя дапамога. Добра, але гэтага недастаткова. Зараз гэтага купідона даб'ем па магчымасці. Давай-ка ты свае тэургіі яго дабівай. Як справы, даволі добра. Мы ўжо даволі глыбока ў гульне, таму калі ёсць пытанні да... Калі невядома серыя персона, я магу ўсё распавесці. Я пакрыху распавядаю для тых, хто не ведае, бо мы літаральна ў ёй уже колькі, больш за 70 гадзін дакладна. Вось, у нас пакрыху справы ідуць да канца гульні. Але ж усё яшчэ ўнутры гульні 2 месяца 10 часу засталося. Так. Зноў жа, што ў яго слабасць? Агонь. Переключаемся на агонь. У нас няма моцных вогненных атак. Джунпэй не з'яўляецца магам. Яго атакі, не гледзячы на тое, што ў яго аркана Magician, ён не вельмі чараўнік. Яго магічныя атакі даволі слабыя, нам агнём яго амаль не прабіць. Аракул, калі ласка, падлячы, альбо зрабі з намі што-небудзь, калі ласка, выратуй нас. Мост у хронотриггеры менш часу заняў. Ну так. Мост у хронотриггеры быў напружваючым. І як апынулася, ён літаральна быў даданы, мне падаецца, у версіі 2000 там нейкага года, то бок значна пазней. То арыгінальныя асаблівасці, звычайная халера. У нас людзі не ведаюць мегамены, персоны, шмат з чаго яшчэ, але то хітовы гульні на сусветным узроўні. У Shin Megami Tensei і персона трошкі складаны шлях. Яна папулярнасць набірае з кожнай часткай. То бок яны пакрыху становяцца больш папулярнымі. Shin Megami Tensei, калі што, гэта бацька персоны. Персона гэта літаральна галіна толькі ў серыі гулін, то бок гэта спін-офф Shin Megami Tensei. Я не памятаю, як он перакладаецца. Ён так яго ўсе і называюць Shin Megami Tensei.
Упершыню бачыш. Добра. Тады пакрыху. Гэта JRPG, як бачна, распавядае пра звычайных японскіх школьнікаў. Але ўсё адбываецца ў нашым сусвеце. Зараз гэтая частка, трэцяя частка, распавядае пра 2009 год. І персанажы тут знаходзяць у сябе асабістыя магчымасці прызываць персоны як адлюстраванне свайго характару, то бок гэта іх унутраны сусвет, якім яны, гэта іх баявая стэнды, калі ты пра Джоджо ведаеш, гэта іх унутраная баявая сіла, выкарыстоўваючы якую яны могуць змагацца з іншымі такімі увасабленнямі унутранага сусвету. І мы зараз знаходзімся ў вельмі цікавым месцы, якое называецца Тартара. Гэта бясконцая, магчыма, бясконцая вежа, па якой мы падымаемся пакрыху. Мы зараз на 190 нейкім, на 200 нейкім паверсе. Чым бы яго такім прабіць за цябе? Не трапляю. Звычайныя японскія школьнікі, так. Гэта яны. У гісторыі з-за таго, што шмат чаго адбылося, я зараз паспрабую вельмі коротенька распавесці. Мы на працягу гульні змагаліся з босамі, вялікімі ценямі, якіх мы перамагалі. Кожную поўню, гэта поўны месяц, з'яўляўся новы бос, якога мы перамагалі і думалі, што мы робім усё лепш і лепш. Але, як апынулася, мы робім толькі горш і горш. Кожная забітая намі бос аб'ядноўваў гэтых ценяў у одну вялікую. І такім чынам мы атрымалі сабе весніка смерці, які прыйшоў і сказаў, што хлопцы, глядзіце. Такая справа, тое, што я з'явіўся, гэта вельмі дрэнна. Усяму сусвету, усяму чалавецтву, кабзда. Дакладна кабзда. Вы проста не можаце нічога з гэтым зрабіць. Прыйдзе праз некалькі месяцаў Нікс, і вы ўсе памрэце. Я даю вам на выбар дзве рэчы. Вы можаце паспрабаваць адкласці вашу смерць, альбо можете забыцца пра тое, што вы хутка памрэце. Ваш выбар. Прыкладна так. Мы зараз без варыянтаў таго, што рабіць. Мы літаральна зараз то, чым мы займаемся, гэта нейкая спроба, каб не з'ехаць з глузду для персанажаў. Яны жадаюць змагацца, але не ведаюць, што рабіць. Адзінае, што ў іх ёсць зараз з опцый, гэта змагацца ў Тартары. Яны абіраюць змагацца, пакуль што выглядае так, як групоўка. Але хутчэй за ўсё у нас пазней будзе выбар яшчэ на гэтую тэму. І выбар у нас будзе ў Новы год. Зараз засталося да Новага года 10-15 дзён. Так. Не буду браць гэтую магчымасць. Мы спрабуем у Тартары падняцца як мага вышэй. І у нас пакуль атрымліваецца добра. Мы знаходзімся ў вельмі кіслотным такім рэгіёне пад ЛСД зробленым. І дагэтуль яны былі больш як звычайныя будынкі, нармальныя, зразумелыя рэчы для людзей, але зараз мы перайшлі ў нейкі увогуле дзівосны сусвет. Што там за зброя такая? Там броня адамантытавая. Добра. Я таксама прызвычаюся. Мне трошки лепей. Я чым больш у гэтым рэгіёне, тым лепш мне становіцца. Як лепш. Не горш. Але спачатку было непрыемна. Так. Там все ёсць асабісты цень залаты. Мы не ведаем слабасцяў. Добра. Лечыцца ад фізічнай атакі. Таксама лечыцца. Чым цябе прабіць? Чым можа быць яго слабасць? Это хутчэй не тое. Давайте хоць паспрабуем статус накласці на яго. Нам он за сліп адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. Так. Мне няма чым яго прабіць. Ён усяго лечыцца. Мне трэба знайсці яго слабасць. Да ты задзяўбаў. Што ў цябе за слабасць? Скажы мне. Вы сур'ёзна? А што я павінен рабіць? Вы паглядзіце, усе яго я зараз разгарнуў іх, усе паказаў.
ён лечыцца ад любой атакі. То бок для таго, каб мне яго прабіваць, мне трэба выкарыстоўваць магчымасці, якія здымаюць гэтыя статусы. Але я не так даўно ад іх пазбавіўся. Я літаральна не так даўно пазбавіўся, бо яны ніколі мне ім не былі патрэбныя. Ах. І чым мне цябе прабіваць? Тут няма сэнсу, ну, па тыпу, што б я не рабіў, ён... Ось. Альбо тэургіі. Тэургіі звычайна прабіваюць пад любы статус. Ты ці не мог бы паказаць нам палец, так, скласціся ў характэрную фігуру. Во, у Джунпэі ёсць, але ён збяжыць да гэтага моманта. У Джунпэі ёсць рэч, якая здымае статус агня, ну, абарону ад агня. Вось. Так, я зняў. Што у нас на агонь ёсць моцнае? Не, у нас нават няма чым агнём моцна прабіваць. Яго хіліць нельга? Не, жаль, не. Пропускаем. Ён зараз збяжыць. Так, усё збяжаў. Збег. Алера. Джунпэй жадае агледзець тэрыторыю наперад. Давай, ідзем. Што нам вядома, у нас ёсць адзін яшчэ куфар тут. Дзесьці трохі на поўдзень. Так. Ну. Трапіў. Бульба-фрыз з тварам. Памятаю, Baldur's Gate 2 быў такі бос. Ты яго б'еш, а ён хіліцца. Трэба было яго лячыць, каб забіць. На жаль, не. На жаль, тут абмежавана, ты не можаш лячыць нікога, акрамя сваіх саюзнікаў. Але шмат дзе такое было. Ну, хапала. У Final Fantasy у нейкай таксама такое было. Дзверы манат. Мы не пойдем туда. Не. Я не ждаю туда ісці. Так. З механікай бойкі тут асноўным упіраецца на тое, як вы будзеце ланцужок вашых атак рабіць. Вось на гэта асноўны націск. Давайте святлом па ўсім. Я лічу на тое, што той ззаду ён блакуе, але мы ведаем яго слабасць ужо. Блін. Яны літаральна ўсё блакуюць. Так. Давайте фізичну атаку по усім. Може критане. Не критануло. Ось, знайшли слабость, якую ми так видали, в принципі. Оп, пробили, ён опрокинувся. Ми протягуємо ланцужок. Треба тільки... Ми ж не ведаємо, чим слабость остатніх, так? Подивіться, ось у гэтых слабость ёсць. Да льду. Ёсць. Ідеально. Это значит, что я з одного персонажа зараз усіх опрокину. І мы скончым гэта, калі ўсе ўпалі, мы можам агульную атаку нанесці. Я нешта не сачыў за часам, але мне ўжо трэба бегчы, я толькі зараз зразумеў. Я пайду пашукаю зараз нейкі выхад. Мне патрэбны тэлепорт. І я ўжо пабягу. Так, Рафаэль. У нас персона ёсць новая. Это добра. А вось тэлепорта я даўно не бачыў. Мне гэта патрэбна, каб спусціцца ўніз, каб захавацца, бо зараз магчымасці захавацца няма. 206 паверх. Ігнаруем усе тені. І шукаем тэлепорт. Гэта на паверх вышэй, але тэлепорт можа быць і тут. Усё яшчэ правяраем паверх гэта.
А вось і ён. Адразу з двумя сутэнёрамі змагаліся. Так. Вяртаемся на першы паверх, захоўваемся. У нас яшчэ будзе ў наступны раз, мы яшчэ паспрабуем прасунуцца яшчэ далей, бо маны хапае, і магчымасці ў нас ёсць. Таму можа перабудуем нашу каманду і збярэм іншых людзей туды. Добра, давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца, я вас перадам далей. Гэта ж Пальнарэф, а не Рафаэль. Не, гэта Рафаэль. Пальнарэф сам па сабе ў Джорджа адпачывае. Так. Дзе? Ось Twitch. Шаграэль зараз гуляе ў V-Rising. І ўсё, я нікога больш не бачу. Дайце-ка пагляджу, хто можа на ютубе сядзець зараз, можа. Ёсць стрым. І на ютубе я нікога не бачу. Добра, давайте я вас перадам Шаграэлю. Жадаю вам добрага вечара. Заўтра у нас The Long Dark. Мы зараз у рэжыме выжывання і глядзім проста, колькі я працягнуў. Атрымліваецца пакуль што няблага, але гэта ўсё роўна ўсяго некалькі дзён, можа дня 3 працягнуў у гэты момант. Спадзяюся, атрымаецца трошачкі даўжэй. Добрага вечара.